Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Здагадаліся, хто я сёння? Правільна, кот у ботах са знакамітай казкі. Добры зорны вечар, паважаныя гледачы «Калыханкі». Касмічнае прывітанне, Топа. Мурмяу, Ліначка. Ой, Топа, а ты ў нас вырашыў стаць катом? І не простым катом, а катом у ботах са знакамітай казкі Шарля Перо. Ведаеш такога? Каго, ката? Да не ката, а вядомага казачніка. На жаль, не ведаю, але ты ж мяне з ім пазнаёміш. Персанальна з Шарлем Перо пазнаёміць не магу, таму што ён жыў у Францыі ажно ў 17 стагоддзі. Ого, так даўно? Угу. А вось з казкамі ягонымі цябе пазнаёмлю. Іх дагэтуль вельмі любяць і дзеці, і дарослыя. О, дасі пачытаць. Ну, вядома, вунь, кніга казак ляжыць, бяры, чытай. Якія цікавыя казкі ў Шарля Перо. Усе запомніла. Ну і ну, ты так хутка столькі казак прачытала і запомніла? Я яшчэ хутчэй магу, калі пастарацца. Ой, а я ніяк да гэтай тваёй здольнасці хуткачытання і суперзапамінання прызвычаіцца не магу. Вось бы мне так. Топа, у кожнага свае здольнасці. Вось ты, напрыклад, лепш за мяне можаш фантазіраваць. А давай, Лінка, зараз патрэніруем памяць і фантазію. Давай, толькі што рабіць? Будзем уяўляць сябе героямі казак Шарля Перо і размаўляць за іх. Добрая, згодная, давай. Разам з тым і праверым, ці запомніла ты казачных персанажаў, пра якіх прачытала. Сумняваешся? Давярай, але правярай. Ёсць у нас на зямлі такая прымаўка. Так, пачакай, я хутка вярнуся. Спадзяюся, унучка бабулі мяне не пазнае. Ага, я здагадалася, хто ты і з якой казкі. Ты воўк, які перапрануўся ў бабулю. Правільна! Хо-хо. А я тады буду яе унучкай, чырвоным капялюшыкам. Здорава. О. У-у-у. О, ідзе. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тук-тук-тук. Хто там? Гэта я, ваша унучка, чырвоны капялюшык, прынесла вам піражкі і гаршэчак масла. Пацягні, дзетачка, за вяровачку, дзверы адчыняцца. Бабулечка, бабулечка, а чаму у вас такія вялікія рукі? Ой, гэта, унучачка, каб мацней цябе абдымаць. Ага, трымайце, калі ласка, пачастункі. Ой, дзякую, унучачка. Бабулечка, бабулечка, а чаму у вас такія вялікія вушы? Ой, гэта, унучачка, каб лепей цябе чуць. Ага, бабулечка, бабулечка, а чаму у вас такія вялікія вочы? Ой, гэта, унучачка, каб лепш цябе бачыць. Бабулечка, бабулечка, а чаму у вас такія вялікія зубы? А гэта, каб цябе з'есці. А! Добра, што ў казцы ўсё добра скончылася. Ой, Ліначка, а ты малайчына. Слова ў слова ўсё запомніла. А давай яшчэ якую-небудзь казку Шарля Перо ўспомнім. Мне так спадабалася. Давай, а ты якую хочаш? А вось якую, пачакай. Цікава, персанажам з якой казкі Шарля Перо з'явіцца Эліна. Сябры, вы думайце разам са мной. Памятай, чараўніцтва падоўжыцца толькі да паўночы. Як толькі гадзіннік праб'е 12, карэта зноў стане гарбузом, коні ператворацца мышамі, а кучар тоўстым пацуком. Убор жа твой ізноў стане старой сукенкай. Ха-ха! А я здагадаўся, хто ты. І дзяўчынкі з хлопчыкамі здагадаліся. І хто я? Ты фея з казкі Шарля Перо «Папялушка», так? Правільна. Цудоўная казка. Толькі Папялушкай я не хачу быць. А можна я іншым персанажам сябе ўяўлю? Давай. Зараз вярнуся. Ах, бачыў я у каралеўскіх пакоях столькі дам і кавалераў. І яны ўсе спалі. Хто стоячы, хто седзячы. Сябры, вы зразумелі, Топа уяўляе сябе прынцам з казкі «Спячая прыгажуня». А я тады буду прынцэсай, якая ў час, назначаны феяй, прачынаецца. А, якая прыгожая прынцэса. Вачэй не адвесці. Прынц, гэта вы? Нарэшце, як доўга я вас чакала. І ўсе ў каралеўстве прачнуліся. Якое шчасце і як цудоўна, што ў казках дабро заўсёды перамагае зло. А на тваёй планеце, Ліна, таксама добры канец ва ўсіх казках? Таксама. І дзякуй, Топачка, што пазнаёміў мяне з казкамі Шарля Перо, якія мне вельмі, вельмі спадабаліся. Я рады. Ну, а зараз будзем глядзець мульцік. Абавязкова! Мультфільм. Ну вось і ўсё на сёння. Табе, Топа, і нашым гледачам «Калыханкі» неабходна рыхтавацца да адпачынку. Зубкі чысцім, тварыкі і лапкі мыем і ў ложачкі бяжым. Добрых, казачных і касмічных усім сноў. А я яшчэ крыху пачытаю. Пачытай, пачытай. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.